Вітаю вас! Вельмі моцныя эмоцыі адчуваць сябе тварцом. Крок за крокам мы малюем мапу сваёй краіны. Цаглінка за цаглінкай ствараем яе цудоўную архітэктуру, гук за гукам агульную беларускую песню, чалавек за чалавекам сваю адметную нацыю. Колер за колерам непаўторную прыроду, абрад за абрадам самабытную народную традыцыю. Менавіта з гэткімі памкненнямі і выпраўляемся ў новую фальклорна-гістарычную экспедыцыю. Яе парадкавы нумар 649. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае краіны. Батлер! Танцевала матлёт, сбила я ботинки, застались на ногах шнурки да резинки. Танцы девочки матлёты, не ходите в огород, в огороде репа мак, танцы треба танчить так. Ух! Танцевала матлёту, натрудила ручки, буде мать сидеть, не вырвала б ручки. Ух, ух. Танцевала матлёту, натрудила бровки, буде мать сидеть, не посла коровки. Ух! Танцевала матлёту, натрудила ножки, буде мать сидеть, не помыла ложки. Ух! Танцевала матлёт, била я ботинки, застались на ногах шнурки да резинки. Ох! Танцевала матлёт, натрудила очки, буде мать бить, не доспала ночки. Ух! Вот вам, девочки, матлёт, не ходите в огород. В огороде репа мак, танцы треба любить так. Ух, ух! Што ж, у дарогу. Найперш трымалі кірунак на поўдзень, пакінулі за плячыма 150 кіламетраў, дабраліся да Любані, райцэнтра Мінскай вобласці. Разам паслухаем песні ад аўтэнтычнага фальклорнага гурта «Журавушка», спеўная манера якога унесена ў спіс нематэрыяльных культурных каштоўнасцей краіны. Будзем танчыць даўнішнія танцы разам з фальклорным калектывам «Напарачка». Але пакуль, як заўжды, візіт у студыю гуказапісу. Там намагаюцца распачаць працэс надання сучаснага гучання толькі пачутай песні кампазітар Сергей Сухамлін і юныя удзельніцы студыі «Лімары» Марыя Тимофеева, Маргарыта Слежук і Аліса Селякова. Батлер! Вітаю, Оксана, вітаю ўсіх, хто зараз глядзіць праграму «Наперад у мінулае». А ці часта вы танчыце? А ў юнацтве? А ці ведаеце, што танцы гэта і фізічная культура, і мастацтва? Як так? Зараз даведаемся. Традыцыйна не толькі паслухаем, але і ўсё ўбачым на свае вочы. Наперад, сябры. Девочки, привет! Здравствуйте. Рад вас видеть в нашей студии. У нас сегодня с вами песня, которая называется «Матлет». Знаете ли вы, что такое матлет? Танцуете ли вы матлет? И как вам эта песня? Ну, я знаю, что такое матлет. Да, примерно понимаем, что Да. это. Ну, как вы думаете, эту песню можно петь, не танцуя, не пританцовывая, хотя бы и не хлопая ногой? Нет, невозможно. Невозможно. Хорошо, но я все-таки попрошу вас не сильно топтаться, когда мы будем ее записывать. Хорошо? Да. Марыя Тимофеева, Маргарыта Слежук, Аліса Селякова займаюцца ў студыі з маленства. Марыя пераможца больш чым 50 вакальных конкурсаў рознага ўзроўню. Аліса удзельніца міжнародных вакальных спаборніцтваў, Маргарыта лаўрэат шматлікіх фестываляў і конкурсаў. Ой, комошки, да. Мае, квітцеся, да любіцеся, любіце мяне. Любіце мяне, як будзеце да ў сад ісці, завіце мяне. Завіце мяне, як будзеце да цвяточкі рваць, нарвіце вы мне. Нарвіце вы мне, як будзеце да вяночкі віць, савіце вы мне. Савіце вы мне, як будзеце на гной пускаць, пусціце вы мой. Пусціце вы мой, усе вянкі да вадзе плывуць, а мой утануў. А мой утануў, усе хлопцы з вайны прыйшлі, а мой не прыйшоў. А мой не прыйшоў, плыві, сплыві, да вяночак мой, сплыві з вады. Сплыві з вады, прыйдзі, прыйдзі, да вяночак мой, з чужой стараны. Сёння, вандруючы, будзем параўноўваць сапраўднае веснавое свята Юр'я ў розных мясцовасцях. Пачнем з Ельскага раёна. Тут, дарэчы, як і ў слынным пагосце на Жыткаўшчыне, пеклі каравай, які называлі карагод. Добрый день, тетка Маруся! Вітаю цябе, Ганначка! С праздником тебе, с Юровским днем! Ой, дзякуй вялікі цябе таксама з гэтым цудоўным святам. Усе абрадавыя дзеі былі скіраваныя на тое, каб абудзіць зямельку. Вадзілі карагоды, ладзілі гульні, спявалі песні замовы на добры ўраджай. Як вядома, святы Юрый лічыўся апекуном хатняй жывёлы. Таму менавіта на гэтае свята ўпершыню выганялі карову ў поле. А яшчэ ён адмыкаў прабуджаную пасля зімовага сну зямлю і пускаў на яе расу, ад якой усё жывое набывае рост і моц. Выйду на вуліцу, бычкі бушуюць, Юр'я, Юр'я, бычкі бушуюць. Бычкі бушуюць, бо вясну чуюць, Юр'я, Юр'я, бо вясну чуюць. Загулі рэчкі, ляды паплылі, Юр'я, Юр'я, ляды паплылі. Чорна зямліца, бо пааралі, Юр'я, Юр'я, бо пааралі. Менавіта напрыканцы красавіка, пачатку мая вясна апранала зямлю і ўвесь раслінны свет у зеляніну, а сонейка ўсё мацней сагравала цяплом і ласкай. Подай Юрью да ключи с неба, подай Юрью да ключи с неба, отжини ты синое небо, отчини ты синое небо, выпусти ты теплое Сіноє, кореністое і густоє, кореністое, а на зерне колосистое, а на колос колосистое. На узгорку за селом, под зеленым домом расставалася казачка с хлопцем чорночубым. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да. Расставалася казачка с хлопцем чорночубым. Говорив козак казачке, на коня седая, ты не плачь, пане, моя ты дорогая. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да. Ты не плачь по мне, моя ты дорогая. Ты не плачь по мне, не лей горькие слезы. Я поеду за Дунай защищать колхозы. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да. Я поеду за Дунай защищать колхозы. Он сказал и поскакал по полю широко. До свидания, тихий Дон, тихий Дон широкий. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да. До свидания, тихий Дон широкий. І зноўку ў дарогу. Рушылі не досыць далёка на захад ад Любані. Мы ў Гаўрыльчыцах Салігорскага раёна, калі лічыць ад цэнтра краіны 175 кіламетраў. А сустракаць нас будуць удзельнікі слыннага гурта народнага ансамбля сям'і Бойка. Што здолелі захаваць яны з песеннай спадчыны, пакінутай заснавальнікам калектыву Мікалаем Бойкам, будзем назіраць разам. І зробім гэта акурат пасля таго, як на пэўны час зазірнем у студыю гуказапісу. Варта ацаніць, на якім этапе творчы працэс у кампазітара Сергея Сухамліна і салістак студыі «Лімары». Вот вам, девочки, матлёт, не ходите в огород. В огороде рэпа мах, танцы трэба любить так. С максимальным оптимизмом весело. Побила ботинки, застались на ногах шнурки до резинки. И все следим за сильной долей и держимся темпа. Танцевала матлёт, натрудила бочки. Буде, мать и бить, не доспала ночки. Спасибо, девочки, но я вижу, что у вас хватает оптимизма для того, чтобы исполнять эту песню. И я думаю, что лет 20 назад вы бы где-нибудь в деревне, ох, как танцевали бы этот самый матлёт. Ну а сейчас вы в студии Лимари, и я хочу спросить, почему именно в этой студии? В студию Лимари я попала в 3 года, когда моя мама услышала, что у меня есть слух, и отвела меня именно в эту студию, так как тут очень хорошие педагоги и коллектив просто замечательный. И сколько лет ты уже занимаешься, Маш? Занимаюсь в этой студии я уже 11 лет. Я пришла в Лимари, увидев, как хорошо занимаются дети, и наш чудесный педагог рассмотрела во мне какой-то потенциал и поняла, что у меня есть дар, и я могу выступать и могу научиться петь. Марго, ты уже не первый раз снимаешься у нас. Как складывается твоя карьера? Ну, у меня все складывается хорошо. Также продолжаю посещать разные конкурсы. Тоже мне очень благодарна вам, то, что вы пригласили меня опять на эту программу. Хорошо, спасибо и вам за то, что так здорово, так даете нам столько огня и задора. Продолжаем записывать наш веселый танцевальный матлет. І традыцыйна напрыканцы месяца мы аднаўляем даўнішнія песні ў сучасным аздабленні, створаныя ў тыя часы, калі наш праект толькі пачынаў набіраць абароты. Ой, чаго вы да мае госці не п'яце, не ясце? Ой, чаго вы да мае госці ўсе хмураненька сядзіце? Ой, калі хлеба не пуховы, то я выпалаю. Ой, калі можа наролены, то я выкараю. Сталы мае, пазасціланыя, госці мае любезныя, пазажываныя. Сталы мае, пазасціланыя, госці мае любезныя, пазажываныя. Палала хлеб пуховый всё ночовочками, ой, карала своего мужа, да всё словочками. Ой, палала хлеб пуховый, да не выпалала, ой, карала своего мужа, да не выкарала. Сталы мае, позастиланные, гости мае любезные, позашиванные. Сталы мае, позастиланные, гости мае любезные, позашиванные. Сталы мае, позастиланные, Гости мои любезные, позазыванные. Сталы мае, позастиланные, гости мои любезные, позазыванные. Ой, у полі дася речка, там плавала да речка. Соснова крепка дубовая, речка, не цурайся, моё сердечко. Соснова крепка дубовая, речка, не цурайся, моё сердечко. Там плавала да и другое, двое суток да над водою. Выйди, девчина, выйди, красивой, поговорим, да мы с тобою. Выйди, девчина, выйди, красивой, поговорим, да мы с тобою. А я рад, да выходите, с тобой речь договорите. Ляжете, мой милый, на правой ручке, да и Разбудите. Мы працягваем сваё падарожжа і знаёмства з абрадам Юрыя. Так, у Ахонаве Дзятлаўскага раёна ўся дзея абавязкова пачыналася ля царквы, дзе збіраліся кабеты і маліліся святому. Святы Юрый, памажы нам ва ўсім добрым. Дай цёпла сонейка, дожджыка, каб на нашых палетках раслі жыта, пшаніца і ўсяка пашніца. І, натуральна, сэнс зваротаў быў на тое, каб жыта ўрадзіла караністае, сцяблістае, каласістае. Адметнасць ахонаўскага абраду ў тым, што ў цэлым земляробчае свята Юр'я мае тут шлюбны характар. Шэсце з песнямі рушыць уздоўж вёскі, спыняючыся ля хатаў, дзе жывуць пары, што ажаніліся ў гэтым годзе, і кідаюць пояс. Пояс — сімвал сумеснага жыцця. Яго намагаюцца разарваць, калі не парвецца, значыцца, і сям'я будзе моцнай. Пояс рэжуць пасля на кавалачкі і раздаюць іх як абярэгі ўсім прысутным. Вось такі сакральны сэнс. Дарэчы, маю свой кавалачак поясу і я і адчуваю сябе ў бяспецы. Ну а завершылася дзея ізноў-такі ля крыжа, гэткім чынам закальцоўваючы, замыкаючы абрад. Подай, Боже, да замков ключи, подай, Боже, да замков ключи, отомкнуть и сырую землицу, отомкнуть и сырую землицу, да выпусти Божую росицу, да выпустить Божую росицу. Собрали песни бананную и усе поделю ненаглядную. А як прыйдзе зіма ты холодная, да не застанемся мы ёю голодные. Як бульбачка, да бульба дробная, а як дядя не любит наша родная. Як бульбачка, да бульба дробная, а як дядя не любит наша родная. Я на бульбу гляжу, стекаюся, своей бульбочкой объедаюся. А за бульбочки да еще скварочку, а за скварочки я еще чарочку. Эй, бульбочка, да бульба дробная, а я же тебе не любит наша родная. Эй, бульбочка, да бульба дробная, а я же тебе не любит наша родная. Эй, бульбочка, да так кудраная, да у галушачки, да подкачаная. Эй, бульбочка, да с огурочками, да люди хвалятся сынами, а я ножками. Бульбочка, да разварилася, да за горами своим дедом посварилася. Эй, бульбочка, да бульба дробная, а я же дядя наша родная. Эй, бульбочка, да бульба дробная, а я же дядя не любит наша родная. Чарговы пераезд, гэтым разам ужо ў бок сталіцы. Едзем у Пухавіцкі раён, у цяперашні аграгарадок Блонь. Старажытнае паселішча, што месціцца ў 61 кіламетры ад сталіцы. У тутэйшы краязнаўчы музей, колішнюю сядзібу Бонча Смалоўскіх, і прыехалі з родныя дукоры: дзіцячы фальклорны калектыў «Крокі-скокі» і народны гумарыстычны калектыў «Сяброўкі». Вось з імі, як разумееце, дакладна не засумуеш. Так што ў прадчуванні суцэльнага пазітыву наведвайце. Наведаем пакуль студыю гуказапісу. Там набывае новае аблічча бадзёрая танцавальная песня «Матлёт». И в конце сделаем такую длинную нотку, там почти целую. Натрудила ножки, буде мать бить, не помыла ложки. Вот здесь. Девочки, я знаю, что вы участвуете во многих конкурсах. Какой из конкурсов вам ближе всего? Больше всего мне запомнился конкурс в Италии. Там мы познакомились с многими хорошими вокалистами из разных стран и до сих пор общаемся и дружим. Это единственный опыт из вас троих? Нет, у каждого был какой-то опыт. Вот, например, у меня это был конкурс в Болгарии. Вот, мы не только трудились, не только выступали, но также круто отдохнули. Вот, и смогли это все вместе соединить. Ну, за границу Беларуси я не выезжала. Ездила по областям, посещая разные конкурсы. Хорошо. Какое у тебя высшее достижение? Высшее достижение — это, наверное, недавно мы были на международном конкурсе Лемари, и мы нашим ансамблем BlackBerry попали в номинанты на Гран-при. Ну что ж, сегодня вы, я надеюсь, тоже попадете в номинанты Гран-при после того, как наши зрители услышат эту веселую, озорную песню. Долина широкая, туман разлягается. Эй, туман разлягается, туман разлягается, девочка хваляется. Эй, девочка хваляется, девочка хваляется, замуж собирается. Эй, замуж собирается. Ой, отдай мне, мамка, недалеко близенько. Эй, недалеко близенько. І яшчэ пра веснавую абрадавую дзею Юр'я, гэтым разам у Вязі Асіповіцкага раёна. Здаўна ў Вязі, калі выганялі карову ў поле, замыкалі замок, бралі грамнічную свечку, яйка, вярбу, сякеру і тройчы абыходзілі надворак. Пасля клалі ўсе прылады ля брамы, бралі вярбу ды гналі карову. Калі яна растопча яйка, то прападзе ўлетку. Калі не, будзе цэлая. Раніцай да ўсходу сонца гаспадары абыходзілі свае палі за зімым жытам. З сабою бралі хлеб, соль, косткі ад кумпяка, што на Вялікдзень свяцілі. Тыя косткі закопвалі на полі у асот, каб зельне не расло. Віталі ніву, свяцілі яе святою вадою, звярталіся да святога Юрыя, ахвяравалі яму пачастункі, качаліся па расе, каб прыдбаць здароўе на будучы год. Увечары на поле ішла моладзь, вадзілі карагоды вакол жыта, спявалі, хлопцы аблівалі дзяўчат вадою. Вось так весела, маляўніча і з глыбокім сэнсам праводзілі Юр'я ў Вязі. Карагод вялікі, вуліца малая, вохлюлі, вохлюлі, вуліца малая, вохлюлі, вохлюлі, вуліца малая, недзе там у карагоду раскалыхацца, вохлюлі, вохлюлі, раскалыхацца, вохлюлі, вохлюлі, раскалыхацца. Ой, пасею хмелю высокага, да й навару піва салодкага, да й навару піва салодкага, да й навару піва салодкага, да й для свайго роду далёкага, да й для свайго роду далёкага. Па багату сястру каня пашлю, а бедная сястра сама прыйдзе. А бедная сястра сама прыйдзе. Багатая сястра за столом сядзець, а бедная сястра за дзвярыма стаіць. А бедная сястра за дзвярыма стаіць. Багатая сястра мёд гарэлачку п'е, а бедная сястра горкія слёзы лье. А бедная сястра горкія слёзы лье. Ці є ў цябе, братка, не радзіна, што стаю у цябе за дзвярыма? Што стаю у цябе за дзвярыма? Девочки, вот и закончилась наша запись. Спасибо вам большое за вот этот вот энтузиазм, за вашу юность, которой вы наполнили нашу студию. У меня остается впечатление, то, что я окунулся вот именно в ваши годы. Что останется у вас? Наверное, только хорошие воспоминания и только хорошие и качественные эмоции. Ну что ж, хорошо, спасибо, удачи вам, успехов. До свидания. До свидания. Час няўмольны. Ужо набыла новую афарбоўку запісаная ў Любані народная песня. Нам застаецца толькі ацаніць, як з гэтага моманту будзе выглядаць матлёт ва ўвасабленні Марыі Цімафеевай, Маргарыты Сліжук і Алісы Селяковай. Слухаем, пільна ўзіраемся і не забываемся сустрэцца праз тыдзень. Накіруемся ў Погіры Дзятлаўскага раёна, даведаемся, чым адметны тамтэйшы абрад валачобнікі. І, канешне, не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах. Тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. Я ж не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Матлёт! Матлёт! Вот вам, девочки, матлёт, не ходите в огород, у огороде рэпа мак, танцы трэба любіць так. Матлёт! Танцевала матлёт, побила ботинки, застались на ногах шнурки да родинки. Матлёт! Танцевала.